Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы са студыі Еўрарада працягваем абмяркоўваць пытанні сітуацыі і ў Беларусі і вакол яе. Як мы вам і абяцалі, нарэшце до нас дайшоў, мы, дарэчы, вось лічылі гадоў 5 не завітаваў у студыю Еўрарада, і тым не менш цуды здараюцца. Магістр паліталогіі, праграмны дырэктар Вольнага беларускага універсітэта, перакладчык Алесь Лагвінец. Прывітанне, Алесь. Добрый день, вельмі прыемна тут у вас быць. Дзякуй вялікі за запрашэнне. А трэба ў студыі Еўрарада бываць часцей, троху вот как бы змяняючы класіка. Добра. С Алесем мы вырашылі сустрэцца не толькі таму, што ён магістр паліталогіі і часам пры жаданні, канешне, і настроі можа добра паліталагічныя ацэнкі даць сітуацыі, хаця любіць так вот вельмі хадзіць кругамі, а не адказваць на пытанне. Але, можа быць, мы найперш з ім пагаворым як з праграмным дырэктарам Вольнага беларускага універсітэта. А ўсё таму, што Вольны беларускі універсітэт распачынае новы курс. Так, вот я зараз, дарэчы, адмыслова нават адкрыю. Вось сайт Вольнага беларускага універсітэта. І тут вось адразу і курс, пра які я б хацеў пагаварыць і які будзе акурат такі і выкладаць Алесь Лагвінец. Курс называецца «Інтэграцыйныя працэсы ды інстытуцыі еўрапейскага звязу». Але перш чым да самого гэтага курса, можа быть, трошку падыдзем да яго з адлегласці. Калі казаць пра еўраінтэграцыю, якое дачыненне да яе сёння мае Беларусь? Ну, можно сказать, напростово, потому что Беларусь европейская краина. Паводле артикула 49 Рымскай дамовы любая еўрапейская краіна можа падаваць заявку на далучэнне. Ну і там потым пачынаецца ўвесь працэс. Так, нават калі мы не падаем заявку, мы яе не падавалі пакуль што, бо зразумела, што у нас рэжым унутранай акупацыі, рэжым, які адрынае ўсё, што на чым будуецца еўрапейская інтэграцыя, то для нас вельмі важна ведаць, што гэта такое, таму што мы, як краіна, мяжуем з 3 дзяржавамі-чальцамі еўрапейскага звязу з аднаго боку і з краінай-кандыдаткай, якая зараз вядзе вайну за тое, каб мець суверэннае права вызначацца, куды, у якім кірунку рухацца і як будаваць сваю ўнутраную палітыку. У нашым выпадку беларускімі ідзе такая унутраная, хутчэй за ўсё, грамадзянская вайна, а ў выпадку Украіны ідзе сапраўды адкрытая знешняя агрэсія, якой супрацьстаіць Украіна. То бок еўрапейская інтэграцыя, вяртаемся, гэта пра еўрапейскія дзяржавы. Беларусь еўрапейская дзяржава, беларускі народ еўрапейскі народ па сваёй гісторыі, па геаграфіі, і гэта таксама пра то, як гэтыя дзяржавы, якія спачатку суверэнныя, потым знаходзяць разам шляхі ўзаемадзеяння і прыняцця супольных рашэнняў. Якім чынам дзяржавы захоўваюць суверэнітэт, але і дзеляцца часткай суверэнітэту дзеля таго, каб прымаць больш эфектыўнае рашэнне. Вось, калі так. Ну, вот прогучала такая фраза, што такое еўраінтэграцыя. Так вось, давай, может быть, уключы выкладчыка ў сабе. Што такое еўраінтэграцыя? Вот я абсалютны ноль у гэтым працэсе. Звычайны беларус, які прыехаў, я не ведаю, там, з Мядзеля, і кажу, а што это такое? Еўрапейская інтэграцыя гэта добраахвотнае аб'яднанне еўрапейскіх дзяржаваў і народаў праз супрацоўніцтва ў розных сферах грамадскай палітыкі, эканамічнай палітыкі. Так? І гэта працэс, які азначае перадачу пэўных паўнамоцтваў на карысць, не канчатковая, але ўсё адно, на карысць наднацыянальных альбо супольнасцёвых інстытуцый, якія прымаюць рашэнні. То бок гэта спроба пабудаваць мір, бяспеку паміж еўрапейскімі народамі і вырашаць канфлікты, якія заўсёды ёсць як у грамадстве, так і у міжнародным грамадстве, у стасунках паміж дзяржавамі, вырашаць канфлікты мірным шляхам і вырашаць іх дзеля карысці ўсіх. Вельмі часта, калі размова ідзе пра еўрапейскую інтэграцыю, а гэта унікальная з'ява на сённяшняй планеце, гэта самы прасунуты праект рэгіянальнага ўзаемадзеяння дзяржаў, дзе вось такія часткі, кавалкі суверэнітэту перадаюцца альбо рассярушваюцца, альбо перадаюцца над нацыянальным органам.
Так вось, калі мы кажам пра еўрапейскую інтэграцыю, то гэта рэакцыя на тыя перыяды войнаў, якія былі вельмі часта на еўрапейскім кантыненце. Гэта таксама падмурак супольнай гістарычнай спадчыны, пачынаючы з рымскай імперыі, рымскіх традыцыяў, хрысціянства і таксама адраджэння, сярэднявечча адраджэння. І відавочна можна сказаць, што ёсць такі, так бы мовіць, такі панятак, такая з'ява, як еўрапейская цывілізацыя. І вось, адчуваючы сваю прыналежнасць да еўрапейскай цывілізацыі, еўрапейскія народы, прынамсі іхныя абраныя прадстаўнікі, вырашылі, што лепш супольна прымаць рашэнні дзеля таго, каб паляпшаць дабрабыт і прадухіляць войны, якія вядуць да вельмі негатыўных, да катастрафічных наступстваў. Так, выключаем выкладчыка Лагвінца, уключаем магістра паліталогіі, але калі бярем беларусаў сёння, грамадства беларускае, і я думаю, што добра вы ведаеце, глядзелі всякія там сацыялагічныя даследаванні, апытанні, і я нават не кажу нават пра тых беларусаў, колькасць якіх там за сяброўства з Расіяй, за інтэграцыю з Расіяй, нават за ўваходжанне ў Расію, а нават пераважная большасць тых, якія хацелі б, а мы б вот на двух крэслах, а мы вот і з гэтымі, і з гэтым, а мы не да гэтых і не да гэтых, а вот тут вот пасярэдзенькі. Так вот, гэтым беларусам атрымліваецца, ім яно трэба, гэтая інтэграцыя? Не, пагаварыць можна, а калі да жыцця заходзіць? Ну, давайте зададзімся пытаннямі, а яны хочуць карыстацца з плёнаў гэтай інтэграцыі? Я думаю, хочуць, яны хочуць ездзіць в Акропаліс, у Беласток, у Бедронку. Ну, цудоўна, значыць, пра гэта ідзе, то бок яно спалучаецца з аднаго боку палітычная інтэграцыя, з іншага боку эканамічны дабрабыт. Можа быць, яно супала, так? Што так адбылося, што еўрапейская інтэграцыя, дарэчы, сёння 10 траўня, а 9 траўня 50 года французскі міністр замежных справаў Робер Шуман абвесціў сваю славутую дэкларацыю Робера Шумана адносна стварэння еўрапейскай супольнасці вугля і сталі. То бок гэта быў першы крок, так? І таму 9 траўня у заходняй частцы нашага, на захад ад Беларусі адзначаецца, ну ўжо і на поўдзень, адзначаецца як дзень Еўропы, так? Так вось, робім скриншот. Пасля сканчэння другой сусветнай вайны разваленая эканоміка, Еўропа, якая дамінавала ўвесь свет, ляжыць у руінах. Так? І две знешнія супердзяржавы, адна, якая блізкая, якая, можна сказаць, цывілізацыйна паходзіць адтуль жа Злучаныя Штаты, і Савецкі Саюз супрацьстаяць адна аднаму. І вось узнікае жаданне палітычных лідараў пэўных еўрапейскіх краінаў, найперш Францыі і Нямецчыны, яднацца разам, каб аднавіцца, каб прадухіліць вайну і пабудаваць вось гэты дабрабыт. То бок і палітычная, і эканамічная мэта адначасова. То бок, ведаеце, ёсць славуты гэты выраз, і нават быў адзін вядоўца расійскае тэлебачанне, які казаў, што вось гэта супрацьстаўленне кілбасы і свабоды, яно вельмі штучнае. То бок гэта не рэчы, якія дыяметральна супрацьлеглыя, гэта ўзаемазалежныя рэчы. То бок, канешне, мы можам сказаць, што кітайская кілбаса, яна вельмі сама смачная, так? Можа быць, я не ведаю, я не смакаваў, ну калі так умоўна, так? Але там няма свабоды. І калі мы кажам пра паўнафарматнае развіццё грамадства, пра тое, каб дазволіць грамадзянам рэалізоўваць сябе, быць, і тут вось гляжу асобнікі тамоў беларускай нацыянальнай ідэі, быць грамадзянамі, быць беларусамі і быць таксама уласнікамі, тры кампаненты, так? То бок гэта тое, што стварае супольнасць. І стварае цывілізаваную супольнасць, калі чалавек мае правы палітычныя, мае эканамічны падмурак і таксама адчувае повязь са сваёй зямлёй, з лепшымі традыцыямі продкаў. Вось калі мы кажам, чаму беларусам і сёння важна ведаць, што такое еўрапейская інтэграцыя, паколькі пэўныя рашэнні, яны ўсё ж такі ўплываюць на Беларусь сёння, мы ведаем, як уплываюць, і тыя ж чэргі на межах, і тое, што на вялікі жаль дзяржава Беларусь знаходзіцца пад эканамічнымі санкцыямі, ведаем за што.
але рашэнні, якія прымаюцца на ўзроўні еўрапейскага звязу, яны тычацца наўпрост Беларусі, нават калі мы не далучаемся, і сёння мы улады лічаць, што краіны еўрапейскага звязу гэта так званыя непрыязныя, недружественныя краіны. Вот. І таму варта ведаць, як прымаюцца рашэнні, якія рэсурсы ёсць у еўрапейскага звяза, як яны размяркоўваюцца, ну і зноў жа якія інструменты дзеяння таго ж еўрапейскага звяза ёсць. Не варта, і нават у любых дыскусіях, калі абмяркоўваць, напрыклад, якія могуць быць чаканні для беларусаў ад еўрапейскага звязу, трэба пазбягаць звыш аптымізму альбо нерэалістычных ацэнак. Я памятаю, старыя часы моцна крытыкавалі тых, хто казалі, што, напрыклад, санкцыі гэта не спосаб до 20-го года не спосаб размоваў з рэжымам у Беларусі, паколькі трэба апроч санкцыяў трэба штосьці яшчэ больш пазітыўна. То бок і сёння, калі размова, напрыклад, ідзе пра санкцыі еўрапейскага звязу, трэба добра разумець, як прымаюцца рашэнні. Можна прапановаць рашэнні, так, але зноў жа яны павінны быць рэалістычнымі. То бок, каб у нашым рэгіёне пачувацца сябе пэўна, трэба добра ведаць, як працуе еўрапейскі звяз. І зноў жа, нягледзячы на пэўныя алярмійскія, і вось недавно прэзідэнт Макрон выступаў у Сарбоне з лекцыяй пра вельмі такую цьмяную і, можа быць, і няпэўную будучыню еўрапейскага звязу, але ўсё адно ідзе абмеркаванне таго, на якой стадыі знаходзіцца вось гэты кантынент, да якога мы належым, як тут прымаюцца рашэнні і ў якім кірунку будзе ён магчыма рэфармавацца. І зноў жа яшчэ важны момант і элемент гісторыі еўрапейскай інтэграцыі, гэта шмат хто з даследчыкаў пра гэта кажа, што гэта інтэграцыя атрымлівала далейшыя штуршкі у крызісных сітуацыях. То бок спачатку нібыта ўсё ідзе добра, потым здараецца крызіс, і было паступова прыходзіла ўсведамленне таго, што лепш рашэнне адказ на гэты крызіс прымаць на супольнасцёвым узроўні, і тады уводзіліся якісьці новыя крокі. Зараз размова відавочна ідзе, напрыклад, пра тое, еўрапейскі звяз гэта не НАТО, так, але зараз вельмі актыўна ідзе размова пра тое, каб быў такі абарончы складнік у еўрапейскім звязе, так. І гэта зноў жа мы мусім ведаць, сёння у нашым рэгіёне ідзе вайна. Беларусь той ці іншай ступені таксама задзейнічана ў гэтым, альбо калі гэтая вайна пойдзе далей, будзе разрастацца, то ёсць пагроза таго, што Беларусь будзе ўцягнута. Відавочна трэба ведаць, якія могуць быць інструменты дзеяння іншых гульцоў, і зноў жа, як у сённяшніх варунках іншыя гульцы выкарыстоўваюць тыя механізмы, што ў іх ёсць, дзеля таго, каб дасягнуць жаданага выніку. І зноў жа, палітыка гэта сфера непрадбачанага, так. Гэта змаганне розных рэсурсаў, розных гульцоў з канфліктоўнымі інтарэсамі, з рознымі рэсурсамі, але пытанне, ці гэта палітыка становіцца гвалтоўнай, смяротнай, перастае быць палітыкай, становіцца вайной, або гэта мірнае вырашэнне канфліктаў. І мне падаецца, што трэба вучыцца ў еўрапейскага звязу, якім чынам канфлікты вырашаюцца праз пошукі кампрамісу, праз узаемадзеяння, узаемаслухання і узаемаулік розных інтарэсаў. Канешне, гэта складаная машына прыняцця рашэнняў, але на сённяшні дзень зноў жа гэта застаецца еўрапейскі звяз, застаецца адным з ключавых гульцоў нават на сусветнай арэне. Так. Але тым не менш, ці не ёсць прыкметы таго ўсё ж такі, што час гэтага гульца ці гэтага такога спалучэння падыходзіць до конца. Мы бачым прыклад Великабрытаніі, мы бачым вялікую колькасць еўраскептыкаў у самім Еўрасаюзе, цэлыя палітычныя рухі такія ёсць. І не прыкмета гэта таго, што на той момант, калі стваралася, яно было тое, што трэба, адпавядала часу, патрэбам і ўсяму астатняму. А зараз как-то кожнае грамадства разнастайнае. І ў тыя моманты, нават калі паўставала еўрапейская інтэграцыя, памятаю, хтось з даследчыкаў пісаў, што калі б Робер Шуман правёў, ці той жа дэ Голь правёў рэферэндум па якімсьці канкрэтным пытанні большага збліжэння, асабліва яднання з немцамі, то ён бы атрымаў адмоўны вынік. То бок спачатку гэта была справа элітаў, потым сапраўды гэта стала справай народаў. Ведаеце, такія выклікі заўсёды былі.
Великобританія выйшла, так, яны прагаласавалі ў 2016 годзе на рэферэндуме, выйшлі, яны хацелі take back control, вернуць назад кантроль над сваім грамадствам, над палітыкай, над эканомікай, вярнулі. І што зараз яны маюць? Яны маюць зараз, што больш за 60% брытанцаў яны шкадуюць, што яны выйшлі, пры тым, што была крытыка, так. Зноў жа, Великобританія, магчыма, можа сабе гэта дазволіць. Так? Калі мы кажам пра папулісцкія рухі, ну, бачыце, паступова папулісты, тым яны ёсць папулістамі, што яны стараюцца дастасавацца з аднаго боку да грамадскай думкі, а часам прапануюць вельмі лёгкія вырашэнні, якія нібыта на відавоку ўсіх, але яны могуць быць небяспечнымі, а вельмі часта неэфектыўнымі. Так? А паглядзіце, вось, калі мы кажам сённяшне пра галоўную канкурэнтку таго ж Макрона, якога я ўжо згадаў, Марин Ле Пен, так? Яна ж 10 год таму яна казала, што нам трэба выйсці з прасторы еўра. Нам трэба выйсці з еўрапейскай звязу. Зараз яна гэта не кажа. Яна нават ужо пачала свайго былога спонсора Пуціна крытыкаваць. Так, і кажа, нават пэўныя апошнія выказванні былі адносна таго, што яна падтрымлівае змаганне Ўкраіны, што з боку Пуціна гэта была агрэсія і гэтак далей. То яна адсочвае таксама стан грамадскай думкі. І сёння, калі зноў жа кажам, калі мы кажам, ёсць такая цэлая інстытуцыя, якая называе цэлая ініцыятыва, якая фінансуецца еўрапейскім звязам, але там ўсё ж такі прыстойныя сацыолагі, якая называецца Еўрабарометр, якая вывучае стан грамадскай думкі, то па ўсіх краінах, 27 краінах-чальцах, больш за 50%, можна браць, там, ёсць 80% палякаў альбо 55% французаў, але яны лічаць, што сяброўства ў еўрапейскім звязе больш прыносіць карысці, чым шкоды. І яны ўсё ж такі аптымістычна глядзяць на будучыню еўрапейскага звязу. Ну і апошняе, адказваючы на гэта пытанне, што ўсё развальваецца. Ну, ведаеце, жарт советских часов, калі Хрущев казаў, што Америка загнівает, а советские грамадзяне адказвалі за то, как красиво. Так? Вось справа тым, што нягледзячы на ўсе гэтыя канфлікты, праблемы, якія ёсць, так? А дарэчы, гэта рыса таксама жывога арганізма. Калі ёсць праблемы, пра іх гавораць і шукаюць шляхі іх вырашэння. І гэтыя шляхі вырашэння знаходзяцца разам з грамадствам, з улікам інтарэсам грамадства, альбо насаджваюцца зверху, улічваючы толькі інтарэсы уладатрымальнікаў, дыктатараў. Так? І мы маем мадэль еўрапейскага звязу, яна застаецца ўсё ж такі прывабнай, і гэта вельмі часта еўрапейскі звяз выглядае, асабліва для краінаў па-за Еўропай, як такая выспа дабрабыту, добра, якая усталёвая больш-менш роўныя, больш-менш справядлівыя і больш-менш гуманітарныя, хутчэй больш, чым менш, гуманітарныя нормы ўзаемадзеяння ва ўсім свеце. Алесь, я, можа быць, трошку на іншую тэму, хаця ўсё адно звязаную з Еўропай, з тым, як у еўрасвязе прымаюцца рашэнні і гэтак далей. Я пра санкцыі. Шмат жа ж размоваў пра тое, што гэта ж апазіцыя прымушае Захад уводзіць санкцыі ў дачыненні да лукашэнкаўскага рэжыма. Какая она магутная. Да, гэта вот там Латушка, Ціхановская, Халезін, шэры кардынал па санкцыях, яны гэта ўсё робяць, і ўзнікае, ну, нездарма ж нават адпаведныя за заклікі санкцыі, там лукашысты, адказнасць крымінальную, гэтак далей, і гэтак далей. Але я да чаго? Размовы пра тое, што а давайте вот мы зараз скажем Захаду, каб санкцыі у абмен на вызваленне палітвязняў зняў, ці ўвогуле там каб бы сняў санкцыі вот адныя, а ўвёў, скажем так, забарону на грузаперавозкі праз беларуска-польскую мяжу, там ці яшчэ што-небудзь. Як гэта працуе? Вот можа там умоўна, я не ведаю, там лагвінец падказаць Ціхановскай, так, давай вот зараз гэта нам вот трэба, нам выгадна, а Ціхановская прыйдзе там умоўна да Макрона і скажа: так, Эмануэль, надо тут нам зняць вот это, каб вот этих людзей вызваліць. Так яно працуе? У палітыцы няма такіх простых рашэнняў. Ну, вельмі класная схема, але такіх простых рашэнняў няма. Ёсць працэс прыняцця рашэнняў, які ўлічвае інтарэсы розных гульцоў. Мы ведаем, напрыклад, якая своеасаблівая пазіцыя у прэм'ера Вугоршчыны Віктара Орбана, які ўжо некалькі разоў там накладаў вета на пэўныя рашэнні. Так? Зноў жа, ці санкцыі з'яўляюцца панацэяй і могуць вырашыць усе праблемы. Так?
ці рэжым ну былі сітуацыі калі рэжым там крокавыя якія жэсты рабіў ці бок Пампео там ці бок швейцарцаў дзве асобы вызвалялі так але трэба добра ўсвядоміць што рэжым вызваляў палітвязняў тады калі ён баяўся Лукашенко баяўся Пуціна што зараз робіцца дзеля таго каб Лукашенко каб паміж імі быў канфлікт так пытанне рытарычнае так значыць зноў жа еўрапейскія краіны прымаюць рашэнні адносна санкцыяў з улікам сваіх таксама інтарэсаў стану грамадскай думкі і гэтак далей сёння мы бачым што тыя санкцыі якія былі прынятыя гэта вынік такого даволі доўгага працэсу так і зноў жа яны могуць быць вось як былі калі мы кажам пра Украіну былі там заклікі да пэўных санкцыяў калі Януковіч не захацеў падпісаць пагадненне аб асацыяцыі з еўрапейскім звязам і так далей лепш за ўсё дзейнічаюць нават не самі санкцыі а пагроза санкцыяў калі яна вераемная так але гэта дзеля гэтага мусіць быць іншы контрагент так які разумее што ён страціць і разумее што ў інтарэсах дзейнічае ў інтарэсах грамадства калі мы сёння кажам пра ўлады Беларусі яны ведаюць што калі змяншаецца градус страху ў грамадстве то яны губляюць уладу так яны ведаюць што калі б не было знешняга гегемона знешняга такога парасона ці абалонкі якую прадстаўляе Расія для рэжыму то ў рэжыму было б нашмат складаней так і таму вось гэта пытанне якое відавочна у нечым маральнае так калі дэмакратычныя дзяржавы кажуць што такія дзеянні адносна сваіх грамадзянаў адносна грамадзянаў трэціх краінаў адносна грамадзянаў еўрапейскага звязу вы разумееце што я маю на увазе калі трэба я дакладу альбо адносна трэціх краінаў яны непрымальныя і за гэта мы будзем прымяняць пэўныя санкцыі ну гэта як штраф разумееце не абавязкова ваш штраф так зменіць вашу пазіцыю так вы заплаціце штраф і будете далей дзейнічаць калі вы лічыце што правильно дзейнічаеце гэта паказвае пэўны стандарт эталон так яны запраграмаваны больш на доўгі тэрмін і відавочна наўрад ці могуць быць адзіным рэцэптам вырашэння таго глыбокага палітычнага крызісу, які ёсць сёння ў Беларусі. Вот так что не ўсё так проста яно вырашаецца і ў прынцыпе усе контрагенты агенты нацыі дзяржавы дзейнічаюць сыходзячы найперш са сваіх нацыянальных інтарэсаў улічваючы конечно інтарэсы суседзяў але найперш улічваючы свае інтарэсы. І вельмі важна, калі мы кажам пра еўрапейскую інтэграцыю, пазбавіцца пэўных такіх ружовых акуляраў, не лічыць, што вось ужо ёсць еўрапейская там супердзяржава, яе няма. Рашэнні гэта вынік палітычнай волі дзяржаў. Еўрапейская інтэграцыя гэта найперш узаемадзеянне паміж дзяржавамі. Кіраўнікі дзяржаваў відавочна, і гэта вельмі важная рыса інтэграцыі, в прынцыпе, міждзяржаўная інтэграцыя нагул. Паколькі тое, што адбываецца паміж Лукашэнкам і Пуцінам, гэта не інтэграцыя, гэта хаўрус двух дыктатараў. Паколькі інтэграцыя мае на ўвазе таксама, што гульцы добрасумленныя, яны давяраюць адзін аднаму, і яны гуляюць паводле правілаў. Ну, ці адзін, ці другі ўмеюць гуляць паводле правілаў. Ці іхнае супрацоўніцтва базуецца на універсальных агульначалавечых каштоўнасцях. Так? І ці, зноў жа, мы бачым, што еўрапейская інтэграцыя можа быць зваротнай. Великабрытанія вырашыла, што яно нам не трэба большасцю галасоў. Так? Яны вырашылі, яны выйшлі. Ніхто з Брусэля не адпраўляў дэсант, так бы мовіць, каб прадухіліць выхад Великабрытаніі з еўрапейскага звязу. Так? Зноў жа, кожная краіна, яна мае свой суверэнітэт, яна ім дзеліцца, таму што вельмі важна зразумець, што паміж такімі традыцыйнымі суверэннымі дзяржавамі вельмі часта лічылася, што ўзаемадзеянне гэта гульня з нулявым вынікам. Так, калі у нас ёсць вось гэта келішак вады, то калі я выпіваю частку, то застаецца, ну, калі мы можам сабе па гігіенічных нормах дазволіць піць з гэна сама, то я выпіваю, больш нікому не застаецца. Так? Ці ёсць яблык, хтось яго з'ядае, іншым не застаецца. Варта глядзець на гэта гульня з нулявым вынікам. А гульня з пазітыўным вынікам гэта калі кожны з гульцоў атрымлівае выгаду.
ад самого працэсу. Выгаду можа быць большую, можа быць меншую. Нямецчына мае доступ да велізарнага еўразвязаўскага рынку, але яна ў той жа час з'яўляецца найбуйнейшым донарам бюджэту еўрапейскага звязу. Польша таксама адкрыла свой рынок, даволі вялікі рынок для больш прасунутых эканамічна краінаў, для, можна сказаць, заходніх, нямецкіх ці французскіх канцэрнаў, але ў той жа час яна ўсё яшчэ з'яўляецца рэцыпіентам бюджэту. За апошнія, якраз у гэтым месяцы святкуецца 20годдзе далучэння Польшы да еўрапейскага звязу, і за апошнія 20 гадоў Польша нета з бюджэта еўрапейскага звязу на розныя самыя розныя праграмы атрымала 175 мільярдаў еўра. Гэта значыць, калі падзяліць на 20 гадоў, гэта атрымліваецца 10 каля 8 мільярдаў штогод. Дарэчы, адносна беларусаў, вернемся, так бы мовіць, у нашай застенкі. Тая падтрымка, якую меў рэжым ад Расіі дзеля таго, каб быць балконам гэтым, і Масква заўсёды мысліла у гэтых, Кремль заўсёды мысліў у гэтых катэгорыях адносна Беларусі. Што ім трэба ад беларусаў? Танная кваліфікаваная працоўная сіла і зямля. Прастора, з якой можна балкон, з якога можна пагражаць іншым краінам. Все астатняе, то бок, беларусы гэта такія ж самыя рускія, беларусаў як такіх не існуе, выпадковасць як украінская дзяржаўнасць, так і беларуская, гэтак далей. Дык вось, Лукашенко ад Расіі дзеля ўмацавання сваёй улады, так, дзеля таго, каб грабіць беларускі народ, так, атрымліваў на душу насельніцтва, калі так палічыць, нават больш, чым палякі атрымлівалі ад еўрапейскага звязу. І нягледзячы на гэта, у нас, нават калі прыпусцім, вы казалі пра пытанні грамадскай думкі, хай гэта 4-я частка сёння, так, ці хай 3-я частка сёння ўжо гатовы сказаць, што мы хочам да еўрапейскага звязу, гэта паказвае велізарны патэнцыял нашай еўрапейскай ідэі. І гэта для нас, гэта таксама як для палякаў, пасля таго, як яны пражылі некалькі дзесяцігоддзяў пад гэтым каваным ботам савецкай акупацыі, так, за гэтыя часы камунізму, калі камунізм гэта азначала галеча, так, гэта азначала таксама нацыянальнае прыніжэнне, яны цудоўна зразумелі, што лепш падзяліцца часткай суверэнітэту і належыць да клубу заможных краінаў і скарыстаць з гэтага. То бок, і гэта таксама вельмі важна, што людзі таксама за часамі ваеннага становішча ў Польшы людзі так ці інакш ездзілі. Вось чаму варта, каб вельмі важна, каб беларусы добрай волі мелі магчымасць ездзіць на захад і прыязджаць, калі на тое пашло той жа Акропаліс ці на тыя ж фасты ў Беластоку, так, альбо таксама яны не толькі ездзяць на закупы, зараз гэта становіцца праз рэжым усё больш і больш складана, але людзі мелі ўяўленне, што такое захад, так? І яны хацелі жыць як на захадзе. І яны таксама разумелі. Вось тая рэвалюцыя, якая паўстала, можна сказаць, мірная рэвалюцыя, рэвалюцыйны гэты працэс канца 80-х гадоў, ён спалучыў розныя патрабаванні. Чыста дэмакратычныя, мы народ, як казалі усходнія немцы, візін да фольк, так? Мы народ, мы маем права, што сказаць, у нас беларускага народу адабралі гэта права. Адабралі Лукашенко паступова з 94 года ўвесь час па кавалках адбірае права і па сутнасці цалкам адабраў, амаль што татальна адабраў права выказваць свае думкі і ўплываць на ўладу. Так? Гэта першая рэч, дэмакратычныя патрэбы, эканамічныя. Рэжым як Савецкага Саюза, так і гэтыя камуністычныя ці рэжымы народнай дэмакратыі у Цэнтральнай Еўропы, яны сталіся эканамічнымі банкрутамі па ўнутраных прычынах. Бо не было вось гэтага асноватворнай рэчы права ўласнасці, развіцця прыватнай ініцыятывы. Па сутнасці, калі мы кажам пра еўрапейскую інтэграцыю, гэта інтэграцыя капіталістычных краінаў ці рынкавых краінаў, якія шануюць правы ўласнасці. Вось гэта другі крызіс. Трэці крызіс, які таксама вельмі моцна паўплываў, гэта крызіс, можна так сказаць, нацыянальны.
тое што людзі адчувалі што яны не могуць развівацца ўнутры свайго народу што яны адчувалі гэтую савецкую акупацыю і яны хацелі выступалі супраць яе і відавочна все агульна чаму гэта адбылося даволі мірна в 89-90 годзе таму што той знешні гегемон які трымаў так бы мовіць за гэтай жалезнай заслонай паняволеныя народы цэнтральнай усходняй Еўропы ён сам пачаў развальвацца эканамічна ён просто не выцягнуў ідэі былі калі казаць іхная мэта была вельмі заганная так сусветнае панаванне так то бок інструменты у іхным разуменні інструменты якія яны выкарыстоўвалі для гэта сусветнага панавання былі недастатковыя то бок гэта была прыгожая ідэя мы так бы мовіць мы наш новы мір пастроім так будзем панаваць паўсюль але інструментаў забракла і самае галоўнае што Савецкі Саюз гэта трэба вельмі добра памятаць ён разваліўся знутры і гэта быў таксама гульня словаў але яна вельмі важна гэта быў распад альбо унутраны развал калапс а не як кажуць вось што Савецкі Саюз нібыта звонку хтосьці разваліў не ну да і мы ведаем гэтых людзей якія яго развалілі ну прынамсі поставілі подпісы под развалом але Алесь на самом пачатку вы сказали про тое что мы маем право як дзяржава падаваць заяву на ўваходжанне у Еўрапейскі Саюз і вот мы сёння говорим про еўраінтэграцыю мы тыя хто дзяржавы сваёй фактычна пазбаўленыя ці час нам сёння про гэта гаварыць і про такія перспектывы і про такія магчымасці мы зараз знаходзімся і мы распавядаем про універсітэцкі акадэмічны курс які атрымае сертыфікат вышэйшай навучальнай установы а па сканчэнні гэтага курсу так мы кажам про навуковы інтарэс того што адбываецца паміж еўрапейскімі народамі так. Калі мы перакінуем гэты мост то сёння Беларусь не гатовая Беларусь знаходзіцца ў стане ўнутранай акупацыі ёсць таксама элементы знешняй акупацыі так Беларусь не адпавядае крытэрыям і у нармальным цывілізаваным грамадстве ты калі хочаш зайсці ў якосьці памяшкання ці далучыцца да когосьці клуба ты ўсё ж таки як цікавішся ў чальцоў гэта клуба то як мусіш выглядаць каб адпавядаць так іх тых хто сёння кіруе Беларусю захапіў уладу гэтых узурпатаў гэта не турбуе гэта не іхны прыярытэт яны хочуць набіць сабе кішэні забяспечыць выжыванне дынастыі і самае і зрабіць усё каб далей так бы мовіць будучы прысмоктанымі да расійскай гэтай самае да расійскай трубе так да цыскі так каб далей прадказваць можа быць прадугадваць тое што ад іх чакае Крэмль каб самім выжыць пасля таго ўсяго чаго яны нарабілі ну і самае галоўнае яны адабралі гэта рабаўнікі яны адабралі ў беларусаў права выбіраць а гэта права якое зафіксавана дарэчы было зафіксавана пасля другой сусветнай вайны права народу выбіраць свой урад так, рэгулярна у рамках вольных і справядлівых працэдураў нема там ні вольных ні справядлівых працэдураў увогуле в прынцыпе это чыста кампаніі ёсць ну мы гэта цудоўна разумеем відавочна гэта кожны раз трэба на канкрэтных прыкладах паказваць нашим беларусам бо нашим суграмадзянам ну хутка магчыма нас уже пазваюць грамадзянства ну ладно людзям якія маюць такое ж самае такі ж самы сантымент ці атаясамлююць сябе з той же самай групай людзей што і мы так трэба паказваць канкрэтныя прыклады што першае што у нас сапраўды гэта па сутнасці паліцэйская дыктатура такая так у нас рэжым баіцца больш за ўсё не знешняга хаця яны ўвесь час кажуць пра знешняга больш за ўсё баіцца ўласнага народу і у нас мы спачатку былі рэжым рабіў нас адмаўляючы хаця ўсё адно парасткі былі так і ішоў пэўны працэс так рэжым з нас рабіў просто шланг ад бензакалонкі так зараз гэты шланг ужо не дзейнічае зараз мы просто гэты самы канвеер для зборкі зброі ці гэта адпавядае настроем ці гэта нармальны лёс для нашага народу для наших людзей канвеер, частка канвеера дзеля таго, каб збіраць зброю, якая забівае украінцаў. Гэта нормально. Так, на заканчэнне вернемся такі да курса
курс яшчэ раз показываю курс інтэграцыйныя працэсы ды інстытуцыі еўрапейскага звязу. Я б хацеў звярнуць вашу увагу вось на гэтыя лічбачкі вось тут. Гэта азначае, што да заканчэння рэгістрацыі на гэты курс застаецца троху больш за 3 дні, 3,5 дні. І у адпаведнасці з гэтым раскажы, кай ласка, чаму вот тыя, хто адчувае нейкую цікавасць, просто абавязаны пайсці і запісацца на гэты курс, што ён па выніку дасць? По выніку гэта перша базавы паліталагічны курс. Я адмыслова прынёс такую кніжку. Так мы будзем карыстаць з падобных матэрыялаў, некаторыя па-ангельску, некаторыя я пераклаў, будуць мае прэзентацыі, лекцыі, будзе абмеркаванне пабежных падзеяў. То бок гэта базавы паліталагічны курс пра тое, як прымаюцца рашэнні ў еўрапейскім звязе. Так гэта будзе цікава, я думаю, студэнтам з Беларусі, але пры ўмове іхнай ананімнасці мы робім усё, каб гарантаваць ананімнасць удзельнікаў з Беларусі. Для студэнтаў, якія цікавяцца тым, што сапраўды адбываецца ў еўрапейскім звязе. Гэта можа быць цікава, бо гэта па-беларуску, і я гэты курс ужо выкладаю з 2006 году. І цэлая плеяда ёсць маладых, разумнейшых, нашмат больш разумнейшых за мяне людзей, якія вучыліся ў мяне на курсе. Гэта мяне сапраўды цешыць. Я ганаруся маімі студэнтамі і поспехамі маіх студэнтаў. В Фейсбуку там некаторых з іх затэгіў. Дык вось, гэта тое, што можа быць цікава для студэнтаў, нават тых, хто вучыцца тут, для беларусаў. Курс бясплатны для беларусаў. І гэта проста вы атрымаеце інструменты дзеля таго, каб аналізаваць палітыку, палітычныя рашэнні у пэўнай геаграфічнай прасторы. Так? Якія гульцы, якія маюць ресурсы, як прымаюцца рашэнні. І таксама, што важна, бо палітыка – гэта сфера, дзе прымаюцца рашэнні пра размеркаванне каштоўнасцяў. Так? Ёсць такі выраз who gets what, when and how. Хто калі атрымлівае, якім чынам атрымлівае і калі атрымлівае грошы. То бок, гэта працэс прыняцця рашэнняў адносна размеркавання ресурсаў у грамадстве. Так? Супольны працэс у дэмакратычных краінах, у еўрапейскіх краінах гэта працэс, у якім нядаўна ў Польшы прайшлі тут мясцовыя выбары, то бок гэта узровень улады, які важны, не тыя фасадныя якісьці лубачныя інстытуты, якія існуюць у нас, створаныя нібыта ўсё па такой жа форме, але там яно пустое, бо яны самае галоўнае не маюць уласных грошай і не прымаюць рашэнняў адносна іхнага размеркавання. І самае галоўнае, над імі няма грамадскага кантролю. То бок, калі мы кажам пра еўрапейскую інтэграцыю, гэта прыняццё рашэнняў пра размеркаванне ресурсаў і таксама тое, як яны кантралююцца і які гэта дае вынікі. То бок мы будзем пра гэта размаўляць, і таксама якая роля еўрапейскага звязу, пазітыўная, адмоўная, якая будучыня еўрапейскага звязу, то бок ён на сённяшні дзень існуе. Так? Мы у сітуацыі сапраўды знаходзімся унутры Беларусі, але таксама ў нашым рэгіёне велізарнага крызісу, незнанага раней. Так? У нас у Беларусі адбываецца зараз нацыянальная трагедыя. Колькі людзей сядзяць у турмах, прайшлі праз рэпрэсіі, колькі людзей вымушана пакінулі краіну, колькі людзей жывуць у страху, і як абесчалавечвае людзей вось тая прапаганда, той гвалт, які ўвесь час ідзе з тэлебачання. Так? Прынамсі вербальны, але таксама ён падмацоўваецца і таксама фізічным гвалтам, які дзяржава не павінна, прававая дзяржава не павінна такім чынам практыкаваць, ўсё павінна базавацца на нормах права. У нас зразумела, што нормы права не дзейнічаюць. То бок, мы кажам пра беларусаў, калі мы кажам, чаму гэта можа быць цікава, бо гэта добры прыклад, каб зразумець, як функцыянуе палітыка, як прымаюцца рашэнні. І таксама, нават калі хтосьці лічыць, што зноў жа вяртаюся да таго, што вы сказалі на самом пачатку, што можа нам лепш быць і паміж тымі, і паміж тымі. Так? Я крышку лічу, што гэта наіўна, паколькі у сённяшніх варунках трэба зняць ружовыя акуляры і зразумець, што сябраваць адначасова з Расіяй і з еўрапейскім звязам, нават не з Расіяй, з Крамлём і еўрапейскім звязам, гэта немагчыма. Ідзе з боку Расіі, ідзе вайна, ідзе агрэсія. На Украіну напалі толькі таму, што Украіна хацела выбіраць, нават калі часам карумпаваных, сваіх палітыкаў і будаваць сваё грамадства, сваю эканоміку, сваю палітыку ўсё ж такі паводле еўрапейскіх узораў.
яны некалькі разоў прадэманстравалі сваю прыналежнасць да еўрапейскай цывілізацыі і зараз таксама за яе змагаюцца са зброяй у руках. Так, ёсць вот у нас у каментарах спасылачка і, дарэчы, і на сайце у апісанні гэтага эфіра ў анонсе таксама ёсць спасылка наўпрост на вольны універсітэт, дакладней наўпрост на курс, які будзе весці Алесь Лагвінец, і там можна зайсці, там ёсць магчымасць зарэгістравацца, падаць заявку, ну і разумныя ўсе людзі, калі дараслі до того, каб вот звярнуць увагу на вольны беларускі універсітэт і на такую тэму, як еўрапейская інтэграцыя, то разбярэцеся, што рабіць далей. Але на завяршэнне, і ўсё ж таки я удакладню. Я вот по прыкладзе, он Пратасевіч атрымаў дыплом сваршчыка 3-й ступені, і чыста тэарэтычна, ну, калі знойдуцца смелыя ўзяць яго на працу, ён можа пайсці працаваць сваршчыкам с гэтым дыпломам. Куды можна пайсці працаваць? Сертыфікат. Это можна далей шукаць магчымасці адукацыі, раз, што скончыў нашы сертыфікаты, гэта дадатак, гэта постдыпломная. Мы, на жаль, яшчэ не з'яўляемся універсітэтам, які выдае дыпломы, такія сапраўдныя дыпломы вышэйшай адукацыі. Але мы выдаем сертыфікаты курсаў аб сканчэнні курсаў на акадэмічных курсаў, універсітэцкіх курсаў. Так? Гэта можа быць таксама, калі вы шукаеце працу ці стажыванне ў якойсьці інстытуцыі ці ў якойсьці фірме, гэта можа быць таксама дадаткам да вашага CV. Ну і вы таксама будете, спадзяюся, супольна будете практыкаваць розныя, это моднае слово, скілы, розныя уменні аргументаваць, размаўляць і глядзець на сітуацыю з розных бакоў. То бок, напрыклад, вось маё заданне для студэнтаў гэта развіваць крытычнае мысленне, гэта вельмі важна, і можна потым можна адбывацца ці будаваць сваю кар'еру якой заўгоднай сферы. Прывядзіце плюсы і мінусы, калі Беларусь зараз удзельнічае ў еўразійскім звязе, і плюсы і мінусы нашага магчымага далучэння да еўрапейскай звязі. Тут не абавязкова быць за альбо супраць, тут важна паглядзець аргументы, што выкарыстоўваецца, часам можа быць заняць пазіцыю іншую, што выкарыстоўваецца ў публічным дыскурсе, каб пацвердзіць, так бы мовіць, у наратыве, каб пацвердзіць выгаднасць той ці іншай, таго ці іншага палітычнага курсу ці таго ці іншага рашэння. Так, в дадзеным выпадку, ну, відавочна, мы не можам гарантаваць адразу ж працу, тут што звязана з грамадзянствам і гэтак далей, але, напрыклад, калі падавацца на якуюсьці новую адукацыйную магчымасць, альбо шукаць стыпендыю, альбо шукаць якосьці стажывання, то, відавочна, тое, што чалавек, і ў сённяшнім свеце гэта вельмі важна, што чалавек сам шукае адукацыйныя магчымасці, ведае, што ён хоча атрымаць, атрымлівае штосьці і далей расце, не спыняецца ўвесь час, расце інтэлектуальна, это вельмі важна. І ў гэтым, дарэчы, можа быць, напрыканцы, я не бачу гадзінніка, у гэтым місія вольнага беларускага універсітэту. Мы хочам, каб беларусы мелі доступ да вольнай адукацыі, каб яны маглі практыкаваць. Вельмі важна, у нас гэта прыярытэтная справа ўсё ж такі на беларускай мове, бо тут, можа, тэма іншай гутаркі, так? Мова закладвае катэгорыі мыслення. Імперыя па-беларуску, імперія па-руску гучыць па-рознаму. Так? Свядомы вымаўленая па-беларуску і свядомы вымаўленая са здзекам з расійскім акцэнтам мае розныя значэнні. Значит, беларуская мова, яна таксама ёсць складнікам нашага будаўніцтва дэмакратычнай дзяржавы і дынамічнага грамадства, паколькі яна дазваляе ствараць новыя сэнсы. Дык вось, мы гэтыя дыскусіі пра сучасныя палітычныя еўрапейскія працэсы вядзем па-беларуску, і гэта таксама важна. І для нас гэта ёсць таксама прыярытэтам у вольным беларускім універсітэце. Мы ствараем таксама пляцоўку для вольнага абмену думкамі паміж беларусамі, тымі, якія застаюцца у Беларусі, пры ўсіх тых абмежаваннях, якія ёсць. Мы таксама, нас таксама рэжым павысіў званне, можна так сказаць, прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем, але таксама з тымі беларусамі, якія знаходзяцца тут і так хочуць захаваць сваю сувязь з бацькаўшчынай і таксама мараць і робяць, што могуць дзеля таго, каб мы вярнуліся на нармальны чалавечы шлях развіцця. Ну што ж, я раю ўсім быць сапраўды па-беларуску свядомымі,
а не тымі вот здзекліва с расійскім акцентам, якія там бегаюць за дедам са шпіцам на руках. Таму записывайтеся на курс інтэграцыйныя працэсы да інстытуцыі еўрапейскага звязу, які на базе, на падмурку вольнага беларускага універсітэта, вось яшчэ раз показываю староначку, каб не памыліліся, а спасылачка на яе ёсць у каментатарскай, маглі зайсці, подписаться, записаться і атрымаць дадатковыя веды, якія ніколі лішнімі не бываюць. Алесь Лагвінец, вот, дарэчы, бачыце, ну такого профессора, ну просто гонар вучыцца і удзячнасць, бачыце, які разумны, самое галоўнае. Так что Алесь Лагвінец, Зміцер Лукашук, слухайте, глядзіце, подписывайтеся, расширвайте. Жыве Беларусь. Жыве вечна.